Ці зрабіў рэпер Макс Корж дрэнную рэкламу беларусам у Польшчы? Ці дапаможа сустрэча Трампа з Пуцінам беларусам? І дзе знаходзіцца новы прэзідэнт Беларусі? Добры дзень, тут Ганна Соўсь. Пра гэта, а таксама пра памылкі і перамогі генерацыі з 2020 году пагаворым у жывым эфіры з сябрам каардынацыйнай рады, блогерам Александром Кныровичем. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый дзень, спадарня Ганна. Дзякуй вялікі за запрашэнне на такую размову. Ну, я прапаную пачаць з найбольш абмеркаваную соцсетках падзеі гэтых выходных, і гэта не канферэнцыя «Новая Беларусь», а канцэрт беларускага рэпера Макса Коржа ў Варшаве 9 жніўня у гадавіну падзею 2020 году. Давайте паглядзім, як ён праходзіў. Я белорус, из Беларуси. В 2015 году или 2018 мы с вами уже начинали знакомиться, но настали нелегкие времена, и наше знакомство прервалось. Но мы с вами соседи, и я считаю необходимым сказать это. Белорусы и поляки ничем не отличаются друг от друга, как и другие народы. Отличаются только языком. Поэтому я знаю, времена нелегкие, но вы должны запомнить, политика – это политика, а простые люди – это простые люди. Добрые, хорошие, трудолюбивые люди. У вас то же самое, мы ничем друг от друга не отличаемся. Не дай Бог когда-нибудь вам скажут, что этот враг или этот враг. Запомните, самый главный враг каждого народа – это простая манипуляция. Я желаю вам только мира. Я вижу, вы неплохо живете, продолжайте в том же духе. Вы знаете, всех поляков мы не побеспокоим. В этой стране нам нужны только самые позитивные. Нам нужны те люди, которые считают, что жизнь одна, и просто так просиживать ее нету смысла. Каля 60 тысяч чалавек наведалі канцэрт Макса Коржа ў Варшаве. Палітолог Роза Турарбекова напісала ў Фейсбуку пра тое, што адбывалася пасля канцэрту, і паводле яе Макс Корж зрабіў дрэнную рэкламу беларусам, што пасля канцэрту яна прагназуе, што можа адбыцца рост антыэмігранцкіх, антыбеларускіх настрояў Польшы. Я працытую яе, што яна казала пра кучы смецця ў цэнтры Варшавы, пра бутэлькі, пра п'яную моладзь, нават падлеткаў у дворыках, пра шмат паліцыі і абураных мясцовых жыхароў. Ну, перад нашым эфірам былі апошнія дадзеныя паліцыі Варшавы, там затрыманы 109 чалавек, заведзеныя крымінальныя справы. А што паводле вас засведчыў гэты канцэрт, ці гэта сапраўды дрэнная рэкляма беларусам, ці так адбываецца пасля ўсіх масавых канцэртаў, напэўна? Ну, рэха ад гэтага канцэрта, канешне, гучыць у польскіх меда. Нельга казаць, што гэта такая асноўная тэма, але ёсць некаторая частка палякаў, некаторая частка, у тым ліку і такіх невялікіх палітыкаў, якія звяртаюць на гэта увагу. Но трэба, канешне, удакладніць, што такія рэчы на такім буйным стадыёне адбываюцца не толькі тады, калі там збіраюцца беларусы ці украінцы ці самыя палякі. Гэта звычайныя рэчы, калі адбываюцца такія масавыя мерапрыемствы, і колькі было праблемаў ад фанатаў Легіі, напрыклад, ці ад іншых футбольных фанатаў ці прыхільнікаў нейкай, ну, не іншай музыкі, не беларускай. Таму тое, што вось такія, ну, недобрыя, непрыемныя з'явы адбываюцца ў гарадах, дзе адбываюцца такія буйныя мерапрыемствы, гэта, канешне, нармальна. Я асабіста назіраў вынікі карнавала ў Лондоне, у нетанным раёне Кенсінгтон, дзе паранку было ўсё засыпана смеццем, і там некалькі часоў уходзіла на тое, каб гэта смецце прыбраць. Гэта такая прыкмета буйных гарадоў, і я б не казаў, што тут ёсць нейкі такі асобны беларускі такі шлях, беларускі след. Тое, што гэта паўплывае на такія антымігранцкія настроі, но гэта мы не заўважаем цалкам. Ведаеце, мы жывем у некай такой інфармацыйнай беларускай бурбалкі, і вось гэта зараз да нас прыляцела. А цалкам мы не заўважаем таго, што адбываецца наконт іншых мігрантаў, іншых прыезджых з іншых краін. І таму я бы не рабіў з гэтага некую трагедыю, таму што, ну,
буйное мерапрыемства. Зразумела, што адбылося нешта, засталося смецце, некаторая колькасць чалавек затрыманая, ёсць і справа супраць чалавека, які, напрыклад, запрасіў, і некалькі сот прыхільнікаў Каржа прыехалі, скакалі в Варшаве, і там яму прыпісалі такое, знаете, массовое мерапрыемства без узгаднення з мясцовай улады. Таму я бы адзначыў, што гэта так, гэта событие. Тое, што Макс Корж зрабіў менавіта 9 жніўня, мне падаецца, што ён зрабіў гэта наўмысна, што ён такім чынам у тым ліку і аб'яднаў усіх беларусаў на гэтым канцэрце, няхай і з непалітычнымі такими мэтамі, і тое, што ён нічога палітычнага не казаў на гэтым канцэрце, канешне, гэта наўмысна. Гэта яго спроба астацца неяк нейтральным, мець магчымасць выступу не толькі ў Варшаве, а таксама ў Менску і ў Маскве, напрыклад. Але ўсё ж таки мне падаецца, што ён робіць добрую справу, і калі б ён быў, так, ведаеце, шчыра на баку дэмакратычных колаў, ён бы меў магчымасць рабіць меншую справу. Таму я бы не перабольшыў события, я б яго адзначыў. Мне падаецца, што мы, канешне, павінны трохі прабачыцца перад палякамі. У меня была такая думка запісаць на польскай мове зварот і прабачыцца за паводзіны невялікай колькасці з тых 60 тысяч чалавек, якія прыйшлі на канцэрт, таму што мы не можам казаць пра масавую з'яву. Я назіраў, як гэтыя людзі ішлі з канцэрта, і не адбывалася ніякіх такіх, ведаеце, боек ці парушэння парадку, калі гэта адбывалася пасля канцэрту. Таму з'ява была, таму гэта гэта нашло сваё адлюстраванне, мы павінны прабачыцца, але гэта ніяк не, ведаеце, не рыса з беларусаў цалкам. 60 тысяч наведвальнікаў канцэрта і, можа, там 1 тысяча нейкіх людзей, якія не смаглі сябе стрымаць. Але гэта, канешне, падзея. Тут шмат каментароў прыходзяць у гэты момант, звязаных з канцэртам. Я зачытаю некаторыя. Макс Корж гэта крынж і пагарда, нарабіў шмат шкоды для іміджа беларусаў. Пачытайце каментары. Пачытайце каментары палякаў. Мы патрабуем дэпартаваць всіх удзельнікаў канцэрту. І яму адказваюць: мы не згодны, все было ў парадку. Такого кшталту. У чым феномен Макса Каржа? Ёсць у вас тлумачэнне? Слухайте, гэта вельмі добрае пытанне, таму што я не з'яўляюсь прыхільнікам Макса Каржа, і калі я магу прыйсці на канцэрт, прабачце, расійскіх Нойза, МС, канешне, Гребеншчыкова ці Манетачкі, то Макс Корж для мяне в музычным сэнсе знаходзіцца ўжо трохі за межамі таго, што я магу себе дазволіць, і таму, канешне, як чалавек, які не з'яўляецца прыхільнікам такой музыкі, мне здаецца, што ён павінен збіраць невялічкі клуб, а ён збірае такі стадыён. Но нешта трапляе ў сэрца і беларусаў, і расейцаў, і украінцаў, і нават тых палякаў, таму што на канцэрце ў тым ліку былі і палякі, якія паслухалі, сказалі: о, нешта цікавае, добра, і пайшлі. І былі вельмі такія зацікаўлены, як гэта ім давялося пастаяць 3 часа 20 минут у чарзе, у калейкі, каб вайсці да стадыёна. Таму ён трапляе ў сэрца, ў першую чаргу, канешне, моладзі, такімі простымі рытмамі, простымі словамі. І гэта такое адлюстраванне, не самае горшае адлюстраванне, таму што мы можам пабачыць другіх выканаўцаў, якія прапануюць зусім такія, ведаеце, рэчы, якія знаходзяцца за межамі нормы, за межамі прыстойнасці, якія, ведаеце, той самы Шаман ці там беларускія нейкія спевакі. Корж робіць добрую справу, але не трапляе, напрыклад, у маё сэрца. Но гэта наступнае пакаленне, трэба уважліва глядзець, што з ім будзе. Я падкрэслю, я з павагай стаўлюся да яго творчасці, я бачу у ім такую якасць у сваім вось гэтым кутку музычным, але я не з'яўляюся прыхільнікам, таму я не магу разважаць наконт плюсаў ці мінусаў менавіта музычных. Вы зрабілі на пачатку такую цікавую заўвагу, што калі б Корж прадэманстраваў сваю сімпатыю да дэмакратычных сілаў, да тых жа людзей, якія сабраліся на канферэнцыі «Новая Беларусь» у Варшаве, яго аўдыторыя была б значна меншая. Можаце патлумачыць?
Ну, конечно, ведаеце, мы разумеем, што зараз адбываецца. Па-першае, адбываецца стомленасць ад безвыніковай палітычнай дзейнасці. І я разумею людзей, якія не глядзяць свабоду, не глядзяць Еўрарадыё, не глядзяць Белсат ці іншыя нейкія крыніцы незалежнай інфармацыі, таму што яны разумеюць, што тое, што яны паглядзяць, ніяк не даб'ецца на іх жыцці зараз. Гэта першае. Па-другое, мы бачым, як дзяржава, беларускі рэжым запужвае тых, хто мае магчымасць, мае жаданне казаць услых тое, што адбываецца насамрэч. І калі б той самы курс, як, напрыклад, Наві Бэнд ці Джей Морс ці іншыя добрыя групы спевакі так яскрава показывал свою позицию, то, конечно, частка людей не пришла бы на его концерт и разумела бы, что он небяспечны, что сам приход на концерт небяспечны, что тое, что их здымуць на фотаздымкі, можа быць потым подставай для крымінальнай справы ў Беларусі. І гэта ўсё не жарты, і таму людзі не жадаюць рызыкаваць сваёй бяспекай, сваёй волей, сваім жыццём. І таму я ўпэўнены, што калі б ён праявіў гэтае стаўленне, то у яго была бы значна ў разы меншая аўдыторыя. І я яго за гэта, конечно, не крытыкую, таму што няхай ён збірае канцэрт на 9 жніўня на стадыёне в Варшаве, і няхай гэтыя людзі, калі будзе такая магчымасць, калі будзе магчымасць казаць адкрыта, гэта ўсё аўдыторыя беларускіх перамен. Я ўпэўнены, што гэта не тыя людзі, якія за рускі мір ці за сесцёр Груздзевых, Лукашенка ці Саладуху. Таму няхай зараз гэта адбываецца так. Паглядзім, што будзе далей. Давайте перайдзем да гэтай ўжо традыцыйнай канферэнцыі «Новая Беларусь», якую кожны год у гадавіну жнівеньскіх падзей склікае Святлана Ціхановская. Вы удзельнічалі, калі не памыляюся, ва ўсіх канферэнцыях, напярэдадні пісалі заўсёды вельмі грунтоўны пост у сацыяльных сетках, таксама задавалі пытанні і крытычна выказваліся. На канферэнцыі абмяркоўвалася, дзе цяпер дэмакратычныя сілы, у якім кірунку рухацца далей. Вот сёння выйшаў шэраг рэзалюцый, быў апублікаваны па выніках гэтай канферэнцыі. Вот я хацела вашу ацэнку пачуць, вашу ацэнку паразаў, перамогаў пасля 2020 году. Наколькі яны супадаюць з тым, што прагучала на канферэнцыі, што было ў гэтых рэзалюцыях? Я прапанаваў бы гледачам свабоды ўсё ж такі самым пачытаць гэтыя рэзалюцыі, самім зрабіць для сябе выснову, як яны ставяцца да гэтых рэзалюцый, наколькі яны ўплываюць на будучыню, наколькі яны адпавядаюць іх поглядам. Я себе дазволю не выказвацца на гэты конт, таму што я вельмі крытычны, але ўсё ж такі людзі, гледачы свабоды адукаваныя, самыя могуць зрабіць свае высновы. Што ж датычыцца цалкам 5 гадоў, то, канешне, ведаеце, я не балюча глядзець, таму што мы не абмяркоўваем паразы, мы не абмяркоўваем нейкія промахі, не абмяркоўваем тое, што ў нас не атрымалася. Ці ёсць што ж святкаваць? Канешне, ёсць. Канешне, мы бачым, што ніколі за ўсё існаванне незалежнай Беларусі пасля 5 гадоў, як адбыліся выбары, ніколі не было такое добрае становішча дэмакратычных колаў, ніколі не была такі ўзровень увагі ўсё ж такі яшчэ да тых людзей, якія былі там у 2020 годзе. Святлана Ціхановская была кандыдаткай на выбарах, іншыя людзі былі на вуліцах, грамадскія дзеячы. Ніколі не было такое становішча, заўсёды праз некалькі гадоў ўсё заціхала і ўсё заходзіла на новае кола. І гэта таксама трэба заўважаць. Трэба заўважаць тое, як сёння беларускія дэмакратычныя СМІ ўплываюць на беларусаў і ў іх вялікай аўдыторыі, у тым ліку у тых каналаў, з якімі я працую, вялікая аўдыторыя. Але мне падаецца, што на гэтым усе плюсы і сканчаюцца. І калі мы на такіх канферэнцыях, ці ў кулуарах, ці на нейкіх іншых сустрэчах не кажам шчыра аб тым, што
што адбываецца, як падае ўплыў, як падае увага менавіта да дэмакратычных палітыкаў. Я нагадаю, што адна з маіх фраз была на гэтай канкурэнцыі аб тым, што з намі назіраюць у той момант 250 чалавек у напростым эфіры, і, конечно, з іх частка журналісты, частка менты, прабачце, як я казаў, і частка безумцы. І вельмі невялікая частка романтыкаў, для якіх сапраўды гэта нейкія падзеі. І нельга не заўважаць, як мы намагаемся не казаць пра нашыя праблемы. І нельга не заўважаць, як, напрыклад, на палітычнай панелі, якая была анансавана як шчырая размова, як спрэчка, як такая праблемная нейкая дыскусія. І вось на гэтай палітычнай панелі, мне падаецца, з 6 спікераў была адна спікерка, наша віцэ-спікерка Ліза Пракопчык, якая прадстаўляла нейкі іншы погляд. Все астатнія былі прадстаўнікамі адной палітычнай, прабачце, але партыі. Позиции, одной палітычнай пазіцыі. І Павел Латушка, і Артём Брухан, і Франак Вечорка, і Ольга Зазулінская, і са ўсей павагай да Александра Меленкевіча, але ўсё ж таки Александр Меленкевіч таксама быў у гэтым шэрагу. І гэтыя людзі на самай галоўнай палітычнай падзеі не змаглі знайсці правалаў. Калі ім задала пытанне Марына Ментусава, у чым вы бачыце правалы, там не было названа нічога канкрэтнага. Не было названы кейс Мельніковай, не былі названы злівы з Гаюна ці Чорнай кнігі Беларусі. Не былі названы, все астатнія заўважныя паразы, у тым ліку і, прабачце, кейс зараз Стрыжака, які ўплывае на грамадства. Таму мне падаецца, што канферэнцыя ператвараецца у такой, ведаеце, у съезд ЦК КПСС, такі шараговы, такі, ведаеце, такая сустрэча такіх прыхільнікаў, ведаеце, таго, што нельзя абмяркоўваць, такое, знаете, карацей, рытуальнае дзейство, рытуальнасць. І вельмі жаль, мне не падаецца добрым, што я выступаю такім чалавекам, які кажа наўпрост шчырыя рэчы, якія ўсе астатнія намагаецца не заўважаць. Мне падаецца, што наадварот, калі б на гэтай палітычнай панелі прысутнічалі 5 розных поглядаў, калі б был там ці Вусаў, ці Пазняк, калі б былі прадстаўнікі Цэпкала. У нас Вераніка Цэпкала, гэта адна з 3 жанчын, якія стаялі побач у 2020 годзе, якой таксама, напэўна, ёсць што казаць. І калі б гэта была палітычная панель з абмеркаваннямі розных поглядаў, то мы былі бы сильнее. А так адбылося ритуальное дзейство, хтосьці лічыць, што менавіта так і надо, но у меня іншы погляд. Вы не арганізатар канферэнцыі. Якое ваше тлумачэнне? Чаму не было людзей з іншымі поглядамі? Таго ж Валера Кавалевскага, Веранікі Цэпкала, якая была на папярэдняй канферэнцыі, таго ж Сергея Пятрухіна, якога не акрэдытавалі на канферэнцыю. Наконт Сергея Петрухина, конечно, у нас у самых во фракции размова, а ці нормально, что его не аккредитовали, потому что на минулой конференции он, не глядячи на заборону, робить такі наўпроставы эфір з тымі людзьмі, якія не збіраліся з'яўляцца ў яго ў кадры, якія прямо наўпрост сказалі аб тым, што мы супраць таго, каб нас здымалі. І вось пасля гэтага выпадку яго не пускаюць на гэтую канферэнцыю не таму, што ён чалавек, які задае незручнае пытанне, а таму, што ён сябе вось такім чынам паводзіць. Я не ўпэўнены, што гэта добрая ідэя, проста яго не пусціць на канферэнцыю, а не абмежаваць яго нейкія рамкі і магчымасці. Але ён зрабіў для гэтага сам некалькі крокаў. А наконт вось адсутнасці Кавалеўскага, адсутнасці іншых людзей, якія вы пералічылі, ведаеце, у нас такое дзіўнае становішча, калі, напрыклад, я атрымліваю запрашэнне на канферэнцыю, такім незразумелым для мяне стане. І вось сам офіс, сама Ціхановская кажа, што адмовіліся суразмоўцы прыходзіць да яе для дыялог, але трэба ж было папрацаваць некалькі гадоў, каб твои палітычныя супернікі адмаўляліся з табой размаўляць. Гэта ж не тое, што, ведаеце, гэта адбылося ў адзін дзень. Не, офіс прыклаў шмат сіл, каб зрабіць становішча менавіта такім. І, напэўна, калі б ён быў зацікаўлены, то
той самы Валер Кавалеўскі ці спадар Усаў не адмовіліся, калі б да іх звярнуліся асабіста і папрасілі прыйсці на гэтую канферэнцыю. А ў нас зараз такое становішча, што офіс павінен менавіта прасіць, каб было з кім дыскутаваць. Ну, калі яны, конечно, зацікаўлены гэтай дыскусіі, у чым я, конечно, не ўпэўнены. Таму вось так адбываецца. Не запрасілі, адмовіліся, але, ну, мне падаецца, што можна было зрабіць больш. Вы говорили про паразы, ну, якія не былі абмеркаваныя належным чынам на канферэнцыі. Вы пералічылі знікненне Мельнікавай, чорную кнігу Беларусі, як вынік вельмі шмат людзей аказаліся за кратамі. Сітуацыя з Гаюном і таксама як вынік, там больш за 36 справаў крымінальных у Беларусі. Сітуацыя з Андрэем Стрыжаком, былым кіраўніком байсоў. Вот ваш спіс гэтых паразаў, які варта было б абмеркаваць, я все пералічыла. Ну, вы ведаеце, гэта пытанне пункта погляду на гэты спіс, таму што вы пералічылі, і я пералічыў толькі такія найбольш заўважныя кейсы, якія зрабілі шмат такога шума, можна так казаць па-расійску, так? Але ўсё ж такі, калі мы кажам пра паразы, мне падаецца, што ёсць такія незаўважныя рэчы, як, напрыклад, страта увагі да дзейнасці дэмакратычных колаў. Мы можам казаць пра тое, то ж таксама абмеркавалася, але, напэўна, не так яўна. Ну, вось гэтыя рэчы звязаныя з праблемамі беларусаў у Літве, з адмовамі у відах на жыхарства. Ці такая рэч, як заявы замежных палітыкаў, якія кажуць актыўна, напрыклад, што яны выдаткавалі там $170 мільёнаў ці 130 мільёнаў еўра. І калі ты сумуеш гэтыя лічбы, то гэта дае падставы крытыкам офіса, не мне, я не ўжываю такія метады, але калі нехта выходзіць і кажа: Светлана, куды дзелася $350 мільёнаў, па якіх карманах ты іх рассувала, да? Дзе тут грошы франак, дзе іншых, то у меня пытанне, чаму мы не пытаемся ў самых гэтых еўрапейскіх ці амерыканскіх палітыкаў, навошта вы так робіце? Таму што мы разумеем, што да беларусаў, сапраўды да дэмакратычных колаў у шырокім сэнсе, у сэнсе такіх грамадскай дзейнасці, дайшла, мабыць, 5-я частка гэтых грошай. А все астатняе было размеркавана дзесьці ў іншых месцах. І нас, вось, нашы партнёры захаднія, якія вось так себе паводзяць, ставіць у такую позу. І на гэта таксама няма ніякіх сёння адказаў. Таму пытанняў шмат, пытанне пункту погляду на іх, якую мэту вы ставіце, якімі ресурсы у вас ёсць у наяўнасці. І падаецца, што трэба аб гэтым размаўляць, ці адчынена, у межах нейкіх стрымаў і побач з журналістамі, ці ў некам закрытым фармаце, але падаецца, ведаеце, галоўнае ж з гэтага высновы. Калі, напрыклад, нейкі завод Volkswagen ці карпорацыя Volkswagen трапляе ў дызельгейт, калі яна высвятляецца, што яна падрабляла нейкую дакументацыю, што ў ёй шмат праблем, но Volkswagen же не хавае гэтай праблемы, не робіць выгляд, што ўсё добра. Ён робіць роўна наадварот, ён выцягвае іх на паверхнасць, кажа аб тым, што так, мы заўважылі, што гэта было вось так, вось так, вось так. Далей мы будзем рабіць вось так, вось так, вось так. І вось у нас тыя, хто былі пакараныя, вось у нас нашы метады, якімі мы будзем далей кантраляваць становішча, і на гэтым вычарпаная праблема. То бок на гэтым грамадства бачыць аб тым, што кампанія убачыла, кампанія прыслухалася, кампанія зрабіла выснову. Калі мы заплюшваем вочы і намагаемся зрабіць, што яно само з цягам часу пройдзе, так яно оставляе такія меткі на рэпутацыі, і на рэпутацыі, падкрэслю, агулам всіх дэмакратычных колаў. Я себе не аддзяляю ад гэтых колаў, бо я з'яўляюся пакуль чальцом каардынацыйнай рады. Таму я таксама несу адказнасць за ўсе паразы беларускай дэмакратыі, нягледзячы на тое, што я асабіста нікому свае часткі цела не дасылаў. Мой калега Дмітрый Гурневіч 2 дні працаваў у Варшаве на канферэнцыі, вёў стрым з маршу свабоды, запісаў шмат меркавання ўдзельнікаў канферэнцыі. Я прапаную паслухаць зараз былога кандыдата на прэзідэнта на выбарах 2006 году, цяпер дарадцу Святлана Тихановская, Александра Миленкевич. Вы згадвалі яго ўжо. Я не лічу 20-й год паразай.
Гэта не перамога. Мы не перамаглі палітычна, але ёсць іншыя перамогі. Адрадзілася нацыя, што можа быць важней. Што цяпер трэба рабіць? Не губляць дух, не мачыць адзін аднаго, быць прыязным, умець ствараць кааліцыі, бо у адзінстве наша сіла, і рабіць малыя крокі. Но это, можа, многім надакучыла, але нават у палякаў, якіх досвед нам вельмі важны, ён тыповы, і для нас таксама. Палякаў ёсць такая песенка сатырыка Млынарскага. Мы свое, робім сваё. Кожны сваё, колькі можа праз дзень, можа раз на месяц, а можа і больш. Таму не скісаць, а верыць у тое, што добро заўсёды пераможа. Час складаны, таму што свет моцна мяняецца. Дэмакраты і ліберальныя прайграюць дыктатурам, можа часова, можа не. І ў гэтым свеце мы мусім себе знайсці. Александр, ці вы згодныя з Александром Беленкевичем? Ну, па-першае, я цалкам з яго поглядам, канешне, згодны. Таму што калі не разбіваць яго на дробязі, казаць цалкам, то, канешне, не трэба складаць рукі, не трэба казаць себе, ўсё, параза, пайшлі па дамам, таму што гэта змаганне значна большае, чым змаганне за дэмакратыю Беларусі. Ён слушна заўважае, што цалкам ідзе такая некі адкат ад дэмакратыі, лібералізма, ад аўтарытарызма. Мы бачым, што адбываецца ў ЗША, у іншых краінах. Таму, як быццам цалкам я згодна са спадаром Беленкевичам, я магу толькі яшчэ раз выказаць яму павагу за яго стаўленне, за яго дзеянне, за ўсё, што ён рабіў сваё жыццё. Што ж датычыцца дробязі, то, канешне, ён сказаў аб тым, што гэта не было паразай, і мой калега па фракцыі Егораў таксама, які цытаваў мяне ў сваім посце, казаў аб тым, што параза, хто, як, калі, што трэба быць больш дакладным. І, канешне, калі я пішу пра некую паразу 20-го года ў сваім вялікім артыкуле, то я кажу менавіта пра дакладна, пра тое, што мы не змаглі абараніць свой выбар у 20-м годзе. То бок я не гляджу на гэта шырако. Я згоден з тем, што узбудзілася нацыя, што у нас з'явілася такая, ведаеце, грамадзянская нацыя, не ў такім нацыянальным, такім вельмі вузкам сэнсе, а ў больш шырокам сэнсе. Але тое, што мы не змаглі абараніць свой выбар 20-го года, гэта ж ужо відавочна, і трэба сказаць аб этом адзін раз наўпрост, зрабіць вынікі, якія я рабіў у сваім вялікім артыкуле, запісаць на будучыню для таго, каб не паўтарыць гэтых памылак і рухацца далей, ні ў коім разе не складаць рукі. Вот вы написали у своем фейсбуку, я процитую: «Мы знаходзімся ў стане імітацыйных структураў, офіс, аб'яднаны пераходны кабінет, координацыйная рада. Это вельмі патрэбная структура, але яны закрываюць дзірку на сцяне, як мінімум патрэбныя, таму што раздражняюць той бок». Вы самі сябра координацыйнай рады, можна сказаць, паводле вас, імітацыйнай структуры. Патлумачце, калі ласка, ваше меркаванне. Ведаеце, координацыйная рада павінна была быць шырокім падмуркам. Яна павінна была умацоўваць легітымнасць Ціханаўскай, якую яна здабыла дзякуючы выбару народа на 9 жніўня 2020 года. Конечно, я нагадаю, што народ галасаваў не за Ціханаўскую, а супраць Лукашэнкі, конечно, за перамены. У гэтым есть вялікая розніца. Все-таки мы зараз бачым, як хатняя гаспадыня Светлана Ціханаўская ператварылася ў палітыка Светлана Ціханаўская, і все-таки да гэтых персон павінна быць розны падыход, рознае стаўленне, не адмаўляючы ёй, конечно, ў чалавечым подвігі, які яна здзейсніла ў 20-м годзе. Што ж датычыцца координацыйнай радзе, яна павінна была быць праз выбары, яна павінна была умацоўваць гэтую легітымнасць, таму што гэта павінна была быць легітымнасць калектыўная. І накірункам працы координацыйнай рады павінна было быць пашырэнне гэтага падмурка, пашырэнне праз павелічэнне кола людзей, якія заінтарэсаваны, якія працуюць координацыйнай рады. На большую якасць дакументаў і, зразумела, на шырэйшае кола ўдзельнікаў. Замест гэтага адбылася такая, ведаеце, манаполізацыя той ілюзіі ўлады, якая можа быць у нашых структурах. Сфармавалася такая большасць, якая заявіла больш за год уже таму, што мы прыйшлі тут кіраваць, а меншасць няхай пачакае 2 гады. І, канешне, гэта так
вельмі збавила імідж і давер да Координаційнай рады. Ну, конечно, как бы пришли люди, сказали, мы сделаем все сами. Ну, вось мы зараз назіраем, як у них гэта атрымліваецца. Мы назіралі апошнія 2 дня до канферэнцыі, як адбываліся вельмі дзіўныя слуханні прадстаўнікоў Координаційнай рады, калі яны неяк справаздачыліся, але справаздачыліся, ведаеце, без мэтаў, без КПІ, без рэсурсаў, без разумення цалкам, как імі кіруе Светлана Ціхановская, якія рэсурсы у іх ёсць. І, канешне, на канферэнцыі ўжо Светлана заявіла аб тым, што Координаційная рада падтрымала гэтых прадстаўнікоў. Насамрэч, Координаційная рада нават не галасавала ў падтрымку ці не ў падтрымку. І таму вось гэты працэс, які павінен быць унутраным. А я даю себе, конечно, я ведаю, что наши глядачи зараз засумовали, потому что я кажу про внутренние процессы, але я повинен об этом казать. Ён повинен был быть таким сапраўдным демократичным парламентским процессом. Замест гэтага ён перетворился в такую имитацию лукашенковского кшталту. Калі, апошні прыклад, яшчэ не адбылася самая падзея, яшчэ не галасавала Координаційная рада за тое, ці падтрымлівае на прадстаўнікоў, ці не падтрымлівае, а у нас ужо ёсць вынікі, ужо ёсць заявы, што, оказывается, падтрымлівае. Таму вось такія рэчы, пакуль форма есть, тое, што форма павінна быць, я ні ў коім разе не падтрымліваю Зянона Станіславовича аб тым, што павінны ўсе самараспусціцца. Не, але ж мне падаецца, што форму трэба ўсё ж такі напоўніць сэнсам, а не імітацыяй еднасці. Я яшчэ да аднаго інтэрв'ю майго калегі Дмітрия Гурневіча звярнуся. Ён пагаварыў з былым палітвязням, блогерам Сергеем Ціхановскім. У інтэрв'ю Ціхановскі сказаў, што паставіў себе дэдлайн 9 жніўня 2026 году, год, для таго, каб паспрабаваць дасягнуць за гэты час пераменаў. Давайте паслухаем. Я тоже, знаете, выступаю за то, чтобы мы попытались еще все-таки, я-то во всяком случае не попытался, я все хочу все своими руками, так сказать, и ногами попробовать, пощупать, пройти этот путь. Я хочу попробовать демократическим путем все-таки получить определенные результаты. Хочу, чтобы мы как можно скорее вернулись домой, я хочу, чтобы все политзаключенные вышли. Я, в отличие от наших политиков, дипломатов, от наших демсил, не связан ни с какими фондами, не связан никакими обязательствами. Я свободный человек, я ценю свою свободу. Я могу смело сказать, что я готов поставить дедлайн. Я уже где-то говорил, что пусть это будет следующее 9 августа, когда я скажу, что да, демократическим путем у нас не получается, надо искать другие решения, потому что в искусстве войны написано, что если у вас не получается добиться цели, то не надо от нее отказываться, надо поменять методы, надо поменять средства, которыми вы пытаетесь ее достичь. Но если мы будем призывать брать оружие в руки, еще что-то, радикальные меры, наши партнеры, они от нас отвернутся, и мы останемся вообще одни. У нас и так нет взаимного понимания. Люди должны знать, что насилие – это крайняя мера, и не факт, что она к чему-то приведет. Ось такое меркаванне Сергея Ціхановскага. Ці рэалістычна разлічваць на перамены, ці не на вялікія, прынамсі значныя перамены цягам аднаго году, нават калі ў Сергея Ціхановскага шмат ідэяў, шмат энергіі? Ведаеце, кожны раз, калі я слухаю Сергея Ціхановскага, у меня вялікае жаданне яго падтрымаць. Таму, як заўважыла ўжо некалькі тыдняў таму Роза Турарбекова, Сергей знаходзіцца ў 2020 годзе, а мы ў 2025 годзе. І мы уже такие, ведаеце, я з такой холоднай галавой, некім аналізам, некай логікай бачу вельмі шчырага чалавека, які, магчыма, калі гаворыць, робіць некія памылкі, але ні ў кого ж няма нейкіх сумневаў у тым, якая ў яго светлая мэта і якая ў него вось гэтая направленая, вельмі накіраваная гэтая энергія. Таму тут сутыкаюцца два света. Яго эмацыйны свет і жаданне все ж таки зрабіць вялікі крок насустрач дэмакратыі ў Беларусі, і маё стаўленне такое больш
аналітычныя, больш з халоднай галавой, яны паміж сабой, канешне, не пересекаюцца і не сходныя, потому што я, канешне, бачу наступную магчымасць не раней за 2030 год. Але калі б Сергей звярнуўся да мяне і сказаў бы: слухай, надо зрабіць вось гэта, і я веру ў тое, што праз год все будзе вельмі, все будзе значна па-іншаму, я б вельмі уважліва слухаў і падтрымаў настолькі, насколькі хапае маіх сіл. Таму што некалі ў жыцці адбываюцца і неверагодныя рэчы. І, канешне, я, напэўна, ўжо магу казаць, таму што Сергей сам сказаў аб гэтым, Вадзім Пракоп'еў з нашай фракцыі, чакаю яго ў ЗША, настолькі чакае, што ўжо даслаў яму, аб гэтым сказаў сам Сергей, грошы на паездку ў ЗША, таму што вось Вадзім і Сергей бачаць магчымасць, наступную магчымасць паўплываць у тым ліку на вызваленне буйной колькасці палітвязняў праз уплыў на становішча менавіта на палітыку менавіта ў ЗША. Таму, нягледзячы на свой пессімізм, скепсіс, калі была магчымасць неяк падтрымаць Сергея, я б яго, канешне, падтрымаў. На канферэнцыі я слухала цягам 2 дзён практычна все выступы, шмат гаварылася пра тое, якія магчымасці могуць з'явіцца для беларусаў, акно магчымасцяў пасля сустрэчы Трампа з Пуціным. Калі гэтая сустрэча будзе выніковай. Кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка ў інтэрв'ю «Свабодзе» сказаў, што насамрэч у дэмакратычных сілах Беларусі не шмат інструментаў, але яны ёсць. Давайте паслухаем. Інструменты – гэта тое, што мы рэалізуем. Гэта максімальны ціск, гэта санкцыі, гэта пытанне ізаляцыі Лукашэнкі, гэта, напрыклад, калі мы уявім такі патэнцыйны круглы стол, на круглым стале стаіць 14 скрынак санкцый супраць Беларусі, адна вялікая скрынка з 18 маленькімі санкцый супраць Расіі, бо там ёсць і беларускія, скрынка ізаляцыя Лукашэнкі, скрынка 700 чыноўнікаў, які ўжо пад санкцыямі, а можа нават асобная, дзе Лукашэнка, і кожны з сыноў. Дмітрий, Віктор і Мікалай. Вось, калі ласка, вось гэта наш аргумент. Нас часта крытыкавалі за тое, чаму вы займаецеся санкцыямі? Па што? Гэта не трэба. А толькі сёння, я думаю, усе ўсвядомілі, што гэта сапраўды інструмент ціску. Зараз будзе адчыняцца маленькае вакно магчымасцяў. Патэнцыйна. Пабачым, што адбудзецца на Алясцы. Пуцін, Трамп, Зеленскі, Пуцін, Трамп. І мы павінны скарыстацца з гэтага маленькага вакна магчымасцяў. Ці ёсць у нас шанец? Ёсць. Ці ён 100%? Не. Але павінны працаваць. Александр, як вы мяркуеце, ці дадуць сустрэчы Трампа дзеля заканчэння вайны гэта маленькае акно магчымасцяў для беларусаў? Я дазволю себе ніяк не каментаваць выказванне Павла Латушкі, таму што, мне падаецца, ён знаходзіцца ў зусім іншым свеце, чым знаходжуся я. Гэта першае. Другое, для мяне, тое, аб чым я таксама пісаў, для мяне і казаў, для мяне сустрэча Пуціна і Трампа – гэта не магчымасць, а гэта вялікая пагроза. Гэта вялікая пагроза. Чаму? Таму што мы бачым, як сябе паводзіць Трамп. У яго няма ніводнага слова пра дэмакратыю, пра свабоду, пра Беларусь, пра незалежнасць і так далей. Гэта гандляр, ён гандлюецца. І калі гэта будзе некая такая сделка з Пуціным, ёсць вялікая верагоднасць, што па умовах гэтай сделкі Беларусь будзе цалкам у залежнасці ад Крымля, што яго сделка, яна умацуе залежнасць Беларусі ад Крымля, а ніяк не дасць нам некае вакно магчымасці. Больш за тое, я нагадываў у сваім спічы аб тым, што прыкладна такая сітуацыя была у летам 1945 года, калі 7 чэрвеня урад Вялікай Брытаніі скасаваў адносіны з урадам Польшы выгнання, таму што ён прызнаў уладу менавіта ў савецкай, камуністычнай Польшы. І, магчыма, будзе адбывацца, магчыма, ўсё будзе развівацца менавіта па такім сцэнару, калі ў межах гэтай сделкі будзе частковае прызнанне Лукашэнкі. Не ўзамен на вызваленне палітвязняў, не ўзамен на скасаванне санкцыяў, а просто прызнанне Лукашэнкі як легітымнага правіцеля Беларусі ў межах сделкі з Пуціным. Гэта будзе часткай умоваў прыпынення баявых дзей. Я магу толькі спадзявацца, што так не будзе, але я казаў бы, што верагоднасць гэтага большая за 50%. Але калі казаць пра акно магчымасцяў, маленькае акно магчымасцяў,
дзе, у які момант, з якой прычыны яно можа ўзнікнуць? Ну, ведаеце, ва ўнутраных размовах паміж дэмакратычнымі коламі акно магчымасці выглядае як прысутнасць беларускіх экспертаў, менавіта экспертаў, не палітыкаў, у суседнім пакоі пры перамовах паміж Пуціным, Трампам і Зеленскім наконт умоў спынення агрэсіі. Прысутнасць гэтых экспертаў менавіта дзеля таго, каб нашы заходнія партнёры, у гэтым выпадку Трамп, улічваў у тым ліку і інтарэс незалежнай Беларусі. Прысутнасць такіх экспертаў на такой размове ў суседнім пакоі была бы найбольшым поспехам. І, магчыма, тогда была б нейкая магчымасць для адстойвання інтарэсаў, першую чаргу, конечно, незалежнасці Беларусі. Ну, ў мэтах агульнай бяспекі ў Еўропе. Але, мне падаецца, пакуль, ну, вось такі сцэнар прысутнасці гэтых экспертаў, но такі маргінальны сцэнар, пакуль такой надзеі ў мяне няма. Што ж датычыцца цалкам вот гэтых вокнаў магчымасцей, то, канешне, я для сябе, таксама я бы на гэтым казаў і пісаў ужо аб тым, што ёсць некая гістарычная логіка, хаця, канешне, гісторыя не паўтараецца, але ўсё ж такі логіка ў ёй ёсць. І для мяне, канешне, без змену самой Расіі Беларусь не будзе вольнай. Нават калі сёння памрэ Лукашенко, гэта нічога не зменіць для нас і для беларусаў унутры Беларусі. Таму што уплыў такі моцны і вызначальны ўплыў Кремля застанецца на Беларусь. Нікуды не дзенецца. Таму наступнае акно магчымасці гэта змены ў Кремле. І, канешне, я бы іх казаў на гарызонце 5-70 гадоў. Чаму? Таму што калісьці я казаў пра 50-70 лет, але кремлёўскі дзед мяне вельмі здзівіў, калі пачаў вайну ў лютым 22-го года. Я не разумею, навошта ён гэта зрабіў з лагічнага пункта гледжання. Так вось, гэта вайна, якую ён не можа перамагчы. І гэта вайна, вынік якой ён не зможа прадаць элітам як поспех. Таму што прыпыненне на сённяшняй лініі вайны гэта ніяк не перамога Расіі. Перамогай был бы выхад на граніцы, на мяжы з Польшай. Гэта не можа быць прадана элітам як поспех, і таму я прагназаваў бы такі бунт эліт праз некаторы час. Таму што эканамічнае становішча будзе пагоршвацца ў Расіі. І вось калі гэта адбудзецца, я б казаў бы, што гэта гарызонт 30-го ці плюс пару гадоў у Расіі, тады і для Беларусі будзе гэтая магчымасць. Магчымасць гэта перыяд супадзе з фізічнай смерцю Лукашенка, магчыма, не, тут я не буду загадваць, я не доктар ніяк. Але вось такое спалучэнне фактараў, яно магчымае, і гэты гарызонт 2030 год плюс некі, магчыма, час, магчыма, канкрэтна, дакладна 2030 год. Я хочу вернуться до перамоваў Трампа по завяршэнні вайны. Вы казалі про тое, што аптымальным варыянтам было бы, каб там в суседнім пакоі знаходзілася група беларускіх экспертаў, не палітыкаў. Каго вы бачыце экспертамі, калі гэта будзе магчыма? Ведаеце, калі я зараз буду адказваць на гэта пытанне і называць якія-небудзь фаміліі, то гэта, канешне, будуць мае асабістыя сімпатыі. Таму дазвольце, я не буду называць дакладныя фаміліі. Я ведаю, што і ў офісе Ціхановскай, і па-за межамі офіса ў іншых цэнтрах ёсць некаторая частка адукаваных людзей, маючых адпаведны досвед і здольных фармуляваць патрэбы беларусаў. Але дазвольце мне зараз, пакуль не адбыліся гэтыя перамовы, не называць дакладных фамілій. І вось маё пытанне таксама тычыцца вашага прагнозу, што перамены ад акно магчымасці могуць з'явіцца ў 30-м годзе у выніку самых розных прычынаў. Калі гаварыць пра тое, адкуль могуць прыйсці перамены ў Беларусі, дзе цяпер знаходзіцца той новы прэзідэнт Беларусі і людзі, якія будуць мяняць краіну, які ваш адказ? Конечно, аб гэтым я таксама ўжо пісаў. Я ўпэўнены, што новы прэзідэнт Беларусі знаходзіцца внутры, у самой Беларусі зараз.
Магчыма, ён сидзіць за кратамі ў какой-нибудь калоніі, магчыма, ён працуе на заводзе, гэта будзе прадстаўнік нейкіх прафсаюзных арганізацыяў, магчыма, журналіст і прадстаўнік такой, ведаеце, тэхнакратычнай зараз номенклатуры, якая не замазана ў палітычных рэпрэсіях, наўпрост. Цалкам не замазаную нельга себе уявіць, но я пэўны, што гэты чалавек зараз знаходзіцца ўнутры краіны, і тыя людзі, якія будуць рабіць перамены, знаходзяцца ўнутры краіны. Все людзі, якія зараз у эміграцыі, у нас іншая мэта, у нас мэта данесці вось гэты погляд 2020 года да тых людзей, якія будуць рабіць перамены ў 2030 годзе. Канешне, яшчэ раз падкрэслю, наступны прэзідэнт знаходзіцца ўнутры Беларусі. Гаспадар Александр, дзякуй вялікі, што заўсёды прыходзіце ў эфіры «Піку свабоды». Гэта быў сябра каардынацыйнай рады, блогер Александр Кнырович. Дзякуй. Я, Ганна Солась, развітваюся з вамі. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.